23 лютага у Беларусі не з'яўляецца афіцыйным святочным днём, чырвоным днём календара, але шырока святкуецца ўжо шмат гадоў па інерцыі з часоў Савецкага Саюза. У сапраўднасці ў гэты дзень беларускія жанчыны ушаноўваюць беларускіх мужчынаў. Але ўзнікаюць пытанні, чаму гэта менавіта 23 лютага, дзень нараджэння Чырвонай арміі, якая задушыла незалежную беларускую дзяржаву. Увогуле, ці варта Беларусі, якая так пацярпела ад войнаў, святкаваць такі дзень, звязаны з вайной? А калі варта, то калі найбольш адпаведна ідэалагічна і гістарычна для Рэспублікі Беларусь? Пагаворым пра гэта з гісторыкам і ваенным аглядальнікам Александром Елагаевым. Гаспадар Александр, першае пытанне. Наколькі важна для Беларусі свята Дзень абаронцы айчыны ці беларускай арміі і ці ўвогуле яно патрэбнае? Ну, конечно, войска ўвогуле неад'емная частка дзяржаўнага, так сказаць, арганізму. Гэта, можна сказаць, з часоў сярэднявечча яно амаль і было адзіным дзяржаўным арганізмам, мэта якого было проста абарона існавання дзяржавы. Калі ўзяць тыя часы Велікага княства Літоўскага, то і князь, і шляхта, баярства, гэта і было фактычна вся дзяржаўная эліта. Гэта была вайсковая эліта, якая і стварала вось той кулак браніраваны, якая трымала гэтую дзяржаву, забяспечвала яе жыццё. Існаванне. Добра, тады пытанне, значыць, вы перакананы, што свята патрэбнае. Пытанне, от дзень 23 лютага, які святкуецца ў Беларусі, паштоўкі выпускаюцца, там дзяржаўныя органы святкуюць. Калі гэты ён прыняты, гэты дзень, як звязаны з Беларуссю і ўвогуле ці ён адпаведны гісторыі Беларусі? Скажем так, падзеі з гісторыі Чырвонай арміі, якія адбываліся у лютым, у сакавіку 18 года, яны, конечно, звязаны з тэрыторыяй Беларусі і з гісторыяй Беларусі. Але на самой справе ў гэтыя дні Чырвоная армія якраз імкліва збягала з тэрыторыі Беларусі, і ёсць успаміны і нямецкіх генералаў пра гэта, што там дастаткова пасадзіць некалькі жаўнераў на цягнік, узядаць ім кулямёт, і яны даедуць куды трэба, там разгоняць бальшавікоў і паедуць далей. Тое ж самае, в прынцыпе, і Ленін сам пісаў, так, што ў гэтыя дні мы атрымліваем жорсткі, але патрэбны урок на будучыню пра то, як трэба будаваць армію і ўсё такое. То бок, в прынцыпе, гэта ніякіх перамогаў ці слаўных падзеяў у гісторыі Чырвонай арміі ў гэты час не было. І ў гісторыі Беларусі? У гісторыі Беларусі прыкладна ў гэтыя дні адбывалася якраз тое, што з'явіўся беларускі полк, які удзельнічаў у тым, каб выгнаць з Менску бальшавікоў, што самае цікавае. 23 лютага можа быць такім неафіцыйным святам уцёкаў бальшавіцкіх акупантаў. На некалькі дзён раней. Некалькі дзён раней. Вось. То есть, я так зразумеў, што гэта звязана выключна з Чырвонай арміяй. І калі глядзім на гэта з пункту гледжання рацыі стану Беларусі, неадпаведны дзень. Не, дзень абсалютна недарэчны, ён не мае ніякага дачынення ні да беларускага войска, ні да беларускай дзяржаўнасці. Такім чынам, гэта проста, ўсё роўна, што мы зараз святкавалі бы нейкія святы, не ведаю, вермахта ці там кайзераўскай арміі. Ці кайзераўскай арміі, так. То бок, перад тым, як перайсці да меркавання аптымальнай даты, я, дарэчы, не ведаю, як вы яе бачыце, я хачу запытаць пра дзень 8 верасня, таму што незалежная частка грамадства ад пачатку 90-х гадоў святкуе 8 верасня дзень перамогі аб'яднанага войскага Вялікага княства Літоўскага і каралеўства польскага, наёмных польскіх жанераў над вялікім маскоўскім войскам пад Оршай. І гэта свята даволі актыўна прапагандуецца. Наколькі адпаведным лічыце гэты дзень для святкавання? З аднаго боку, гэта сапраўды вялікая перамога, і ў гэтай перамозе агульным войскам кіраваў наш гетман. Такім чынам, неважна, в прынцыпе, якія там былі войскі. Гэта было войска Вялікага княства Літоўскага пад кіраўніцтвам вялікага гетмана. Але
Тут заўсёды будуць узнікаць пытанні, што вайна пры гэтым закончылася не на карысць ўсё ж такі Вялікае княства Літоўскае. Смоленск трацілі. Страцілі Смаленск, так, важнейшую кропку, браму ў Вялікае княства Літоўскае. Вось. І заўсёды будуць вось пытанні, Ці сапраўдна? наступ спынілі далей у глыб княства, але як бы рэванш узяць не змаглі. А такі аспект вы не бралі пад увагу, который бяруць многія аналітыкі, што гэтым днём мы крыўдзім вялікага усходняга суседа, калі не брата. Ну і мне здаецца, гэта ўвогуле трохі смешнае казаць, што там кагосьці мы крыўдзім, там святкуючы, там, не ведаю, а расейцы святкуюць Кулікоўскую бітву і там крыўдзяць 4 лістапада выгнання з Масквы так званых палякаў, которых называюць у дакументах літоўскімі людзьмі. Хаця там з датамі таксама ёсць вельмі вялікая праблема, таму што 4 лістапада нічога не адбывалася. Прывязана да гэтай падзеі выгнання з Крамля польскіх акупантаў, хаця па дакументах маскоўскіх яны называюцца літоўскімі людзьмі, там была большасць літоўскіх людзей, беларусаў. Так. Гэта вас не засмучае? Не, ну вайна ёсць вайна, як бы кагосьці заўсёды пакрыўдзіш. Я зразумеў, тым больш, што мы абараняліся. Я зразумеў, што ў тым дні 8 верасня ёсць пэўны аспект негатыўнай паразы, агульнай паразы ў вайне. Вось, да, ёсць такі мінус, які заўсёды будуць нам ставіць ва ўкор. Добра. Тады такое пытанне да вас як спецыяліста, гісторыка і спецыяліста па вайсковай справе, агуле паглядальніка ваеннага. Вось, 23 лютага неадпаведны. 8 верасня мае прысмак паразы, так бы сказаў. А вось які дзень найбольш адпавядае да дня абаронцы айчыны, хіба так яго варта называць? Я сам яшчэ не ведаю, калі шчыра, дакладна, які дзень адпавядае вось гэтай назве. Таму што, з аднаго боку, можа быць, гісторыкі, якія лепш разбіраюцца ў гісторыі 16-17 стагоддзяў, яны прыгадаюць нейкую бітву, нейкую падзею, якая была пераломная падчас Лівонскай вайны. Бо гэта сапраўды такая, можна сказаць, адна з такіх сапраўдных айчынных войнаў для Беларусі таго часу, для Вялікага княства Літоўскага. Для полацкага вызвалення. Вось, таму што вялікія абшары нашых земляў былі заваяваныя, і потым іх мы адваёўвалі. Альбо, можа быць, гэта будзе нейкая паваротная дата ў 13-гадовай вайне, дзе сапраўды мы панеслі вельмі вялікія страты, амаль усё Вялікае княства Літоўскае было заваяванае, але тым не менш мы практычна зноў жа амаль усё Вялікае княства Літоўскае вызвалілі. Але таксама прысмак паразы. Гэта ўжо ўсё ж такі не тое. Адна справа, калі проста не далі маскоўцам далёка зайсці за Смаленск, а іншая справа, што вызвалілі практычна ўсю тэрыторыю і яшчэ на 100 гадоў працягнулі існаванне сваёй дзяржавы. А як вы адносіцеся да даты, которую некаторыя прапановваюць 15 ліпеня, дзень грунвальдскай перамогі? Тут таксама, в прынцыпе, ёсць і за, і супраць. З аднаго боку, сапраўды, гэта вялікая перамога, і гэта ў тым ліку і перамога ў вайне. З іншага боку, зноў жа заўсёды паўстануць пытанне, а вось як войскі княства Літоўскага у першай палове бітвы адступілі. Не, это ўжо выяснена. Это не былі ўцёкі. Это быў тактычны маневр. Это можна оставіць. Вось. Ці а што Вялікае княства Літоўскага так асабліва ўж атрымала з гэтай бітвы? Ці можа быць, занадта ўзмацнілася Польшча, а асаблівых дывідэнтаў Вітаўт не атрымаў. А я вам адкажу, што атрымала? Жмуць? Не, жмуць пазней натрымала, яшчэ праз 11 гадоў натрымала. Але я вам адкажу словамі вельмі выдатнага папулярызатара, пісьменніка светлай памяці Кастуся Тарасава, які сказаў і напісаў, што пасля Грунвальдскай бітвы да Першай световай вайны, да 1915 года, на землю Беларусі не ступала нага ўзброенага нямецкага жаўнера. Мне здаецца, гэта ніяк не адпавядае. Так, адпавядае. Яны, можа быць, прыходзілі як найміты, але ваяваць сюды не прыходзілі. Набегі спыніліся. Гэта іншы момант. Я, дарэчы, таксама не зусім прыхільны да 15 ліпеня, таму што гэта свята на чужой зямлі, на тэрыторыі Польшы. Нас то запрашаюць, то не запрашаюць. Мы там як бедныя сваякі каля багатага стала. Я хачу з вамі, аднак, падыскутаваць наконт 8 верасня, пакуль вы не вызначыліся з канкрэтнай датай.
Значэнне гэтай перамогі – это значэнне маральнае. Это як наша рэвалюцыя цяперашняя. Мы маем маральную перавагу. Першы нюанс. Па-другое, гэтая бітва пад Оршай, яна стала агульнаеўрапейскай з'явай, дзякуючы умелай прапагандзе Вялікае княства Літоўскага, каралеўскай прапагандзе, вялікакняскай прапагандзе. Гэта была святая абарончая вайна. Вось. І тады можна, конечно, абстрагавацца, што мы ў гэты год страцілі Смаленск. Вось. Вот. Я все-таки думаю, што трэба па-другое, яшчэ па-трэцяе скажу, што з гэтым 8 верасня мы маем ужо пэўную традыцыю. І па-чацвёртае, і вораг той самы. Небяспека з таго самага боку. І саюзнікі тыя самыя. І калі бітва пад Грунвальдам – гэта вайна, праява вайны чыста феадальнай, што зараз для нас немцы не нясуць такой непасрэднай пагрозы і выкарыстоўваць такія выразы, як крыжацкая навала, зараз у навуцы ўжо не прынята. Это былі нармальныя сярэднявечныя войны, і рыцары Тэўтонскага ордэна многія верылі, што нясуць святую хрысціянскую веру. Вось. Нюанс. Так што я прапановваю падумаць над 8 верасня. Што скажаце? Тут же нават не столькі важна сама нагода для свята, колькі тое, наколькі грамадства і перш за ўсё, напэўна, вайскоўцы прымаюць гэта як свята. Так вот, моя такая ідэя. Пайці па дарозе расейцаў. Яны прыдумалі 4 лістапада, дзень вызвалення там нібы ад палякаў Крамля, блізкая да 7 лістапада, каб захаваць стэеатып свята ў масавай свядомасці. Ці можам мы знайсці блізкую дату да 23 лютага, але рэальна звязаную з беларускай ваеннай гісторыяй? В принципе, можем, конечно. Перш за ўсё, беларуская военная гісторыя вельмі вялікая, так? Налічвае сотні гадоў. Вось. А што датычыцца, напрыклад, пачатку 20-го стагоддзя, то вось амаль у тыя ж дні, калі адбываліся сумныя для Чырвонай арміі падзеі ў лютым 18-го году, для першых беларускіх атрадаў узброеных адбываліся зусім не самыя сумныя дні, таму што яны удзельнічалі ў выгнанні бальшавікоў з Мінска якраз у лютым 1918 году. Калі ласка, дзень вызвалення Менска ад бальшавіцкай навалы. В лютым 18 года. Вось і свята, не? Можна. Калі тут зноў жа ёсць такі палітычны аспект, што мы гэта рабілі ў той час у такую супрацоўніцтва, нашы атрады ў супрацоўніцтве з палякамі. Зноў потым пачалося такое змаганне за тое, хто ж будзе кантраляваць Мінск. А потым аказалася, што там палякі не так ужо і добра ставяцца да ідэі незалежнай Беларусі. Але, в прынцыпе, беларуская сама па сабе ваенная гісторыя такая вялікая, што ў адпаведную дату што-небудзь знайсці заўсёды можна. Тут галоўнае вывучаць, таму што я ўпэўнены, што мы нават яшчэ 10% нашай ваеннай гісторыі не ведаем і яе падрабязнасцяў, яе багацця. 23 лютага беларускія жанчыны масава ушаноўваюць беларускіх мужчынаў як на працы, так і потым у сябе ў хаце. Але па сутнасці яны ушаноўваюць не так абаронцу айчыны, бо гэтыя словы абаронца айчыны – гэта такая святочная абгортка. Нашыя жанчыны ушаноўваюць уласнага абаронцу дома, сям'і, жонкі і дзяцей. Менавіта гэтая сутнасная напоўненасць свята надае яму папулярнасці і масавасці. Лічу, што свята абаронца айчыны Беларусі абавязкова павінна быць, але і тут мы павінны пазбыцца гэтай фальшы, падману, якім наша жыццё прасякнуў рэжым Лукашэнкі. Трэба знайсці сапраўдны гістарычны падмурак і знайсці гэтае свята, зыходзячы з беларускай рацыі стану.